Прывітанне, сябры, гэта Антаніна, і я віншую вас з першым днём Новага года. Здзейсняліся. Гэта будзе цудоўны зімовы дзень. Я пажадаю вам, каб усе вашы мары здзейсняліся, і сцежка ў 26-м годзе прывяла вас туды, куды вы загадалі. Гэта будзе 22-й выпуск майго відэаэксперымента, дзе я вучуся размаўляць на роднай беларускай мове, а таксама з гэта ўсё здымаць, мантаваць і выкладаць на YouTube. Сёння цудоўнае зімовае надвор'е, але я хачу вам паказаць відэаздымкі, якія я рабіла яшчэ напярэдадні у 25-м годзе. Там будзе мікс усяго, што адбывалася са мной напярэдадні гэтых свят. Калі вам цікава, заставайцеся са мною. Трошачкі спазняюся, але крочу на фотосесію. Першая частка гэтага выпуску мой навагодні карпаратыў. Мы сабраліся дзяўчатамі, відэографы, фатографы, паехалі проста здымаць і крыху адпачыць у працоўнай атмасферы. Здымкі праходзілі ў фотастудіі «Малако». Гэта прастора з некалькімі рознымі лакацыямі, светлымі, камернымі, з навагоднім дэкорам, дзе можна паэксперыментаваць з настроем і вобразамі. Christmas joy is in the air. From house to house, from heart to heart, Christmas brings us close no matter how far. In every moment love shines through, a time for peace. Там мы як рабілі фота здымкі, так і набывалі свае непасрэдна фотаздымкі, былі мадэлямі. Гэта ўсё вы бачыце ў працэсу, як мы рыхтуемся, шукаем ракурс. Такая вось жывая праца. Калі вам цікава паглядзець, як праходзіць фота і відэа здымка знутры, вось яна без пастаноўкі. Christmas joy is in the air. The Christmas joy is in the air. Christmas joy is in the air. My dear. The tree is glowing, gifts are piled high. Children's faces gleam beneath the sky. Songs of cheer and stories will retell. In this magic time all is well. In this magic time all is well. Oh, it's Christmas joy, it's everywhere. With love and laughter we all share. Bells are ringing, hearts are singing. Christmas joy is in the air. Другая частка – гэта паездка наша з мужам на Мінскае мора. Тады яшчэ не было снегу, але мы ўжо здымалі навагодні выпуск. Я вырашыла прыгатаваць дэсерт, які быў вельмі папулярны ў TikTok. Навагодняя шышка
як пірожная картошка з выкарыстаннем ракушак, відьбы. Але здымкі на марозе ўнеслі свае карэктывы. Пры мінусавой тэмпературы цеста становіцца цвёрдым, быццам толькі з халадзільніка, і ракушкі не ўстаўляліся, яны проста ламаліся. У выніку ў мяне атрымалася зрабіць толькі 2 шышачкі, і на гэтым эксперымент мы спынілі. Астатнія пірожныя з'елі ўжо дома, у цёплай абстаноўцы. Дзякуй, што правялі гэты першы дзень года са мной. Треба застегнуться. Бо. Кожаная меня- куртка. Не така гаряча чай, Гарбата. гарбата. Буде чутно, як ми п'ємо. Тепла, як мені сподобається. Да, тепленький кубочок. Не вельми крепких. Хочеш? Ні. Розкриштувати. А мою шишечку ти жадаєш потім почастувати? Угу. Калі вам спадабаюцца мае выпускі, калі ласка, ставце лайки, пішыце каментары. Гэта прасоўвае беларускую мову Ютуба і пашырае маю аўдыторыю.